Яны сядзелі ў кафэ «Зялёны штраль», улюбёным месцы беларускіх літаратараў у Вільні, і размаўлялі пра паэзію. Калі Купала параўнаў захапленне прыгажосцю жанчыны з амаль што рэлігійным пачуццём, узгадаўшы Мадонну Александра Блока, яна прамовіла з хітраватым бляскам у вачах: «А ў цябе, Яначка, да святой Марыі зусім не такія пачуцці, як у Блока». Гэта дзяўчына з характарам Паўліна Мядзёлка ніколі не губляла магчымасці зачапіць пачуцці закаханага ў яе паэта. І ўсё ж была ў яе словах праўда. У яго сапраўды была адна Ава Марыя, яго першая, яго доўгачаканая, разам з тым не зусім і яго. Вітаю вас, сябры, у гэтым відэа пагаворым пра жанчын і каханне ў жыцці Янкі Купалы. У яго шмат вершаў, якія можна аднесці да любоўнай лірыкі, хопіць на цэлую кнігу, а каханне важная тэма ў творчасці Янкі Купалы. Жанчыны ў ягоных творах яны маглі быць рознымі, і розныя маглі абяцаць каханне. Тое, што прыносіць вялікае шчасце, а таксама і тое, што абарочваецца горкім расчараваннем. Уяўны вечар высвятлення адносін паміж Янкам Купалам і Паўлінай Мядзёлкай апісаў у сваёй кнізе пра беларускага песняра даследчык ягонай творчасці Олег Лойка. Сама Мядзёлка пакінула не так ужо і шмат успамінаў пра яе ўзаемаадносіны з Купалам. Апісала ў кнізе «Сцежкамі жыцця» усяго некалькі эпізодаў. Пра сваё знаёмства з Купалам, пра святкаванне купалля, пра пастаноўку Паўлінкі, а таксама пра тое, як даведалася, што Купала ажаніўся з уладкай, настаўніцай па адукацыі і шчырай аматаркай беларускай культуры, якую Мядзёлка добра ведала яшчэ з часоў віленскіх беларускіх вечарын. Як жа здзівілася, калі ў яго кватэры пабачыла і уладку станкавічанку. Аказваецца, яны пажаніліся, а я і не ведала пра гэта. Дзіўна часам жыццё складаецца, мяркуеш па-свойму, як жыць, а тут што іншае набяжыць. Яшчэ, здаецца, так нядаўна ў Вільні Юрэвіч сок па уладцы, а уладка па Чэсю Радзевічу млела. Чэсь да векці заляцаўся, а Янка, адной з нашых дзяўчат, прапанаваў падзяліць з ім долю і нядолю ў жыцці. А калі тая адмовілася, прызнаўшыся, што кахае другога, на другі дзень ён сумны даў ёй прачытаць свой верш, напісаны ў гэтую ж ноч. І амаль кожны з нашых маладых віленскіх сяброў злучыў сваё жыццё не з тым, з кім збіраўся. Ну што ж, так можа і лепш, так і трэба. Уладзя можа быць больш адпаведнай спадарожніцай жыцця Янкі, чымся тая, другая. Ці не сябе мела на ўвазе Мядзёлка, кажучы пра нейкую тую, другую дзяўчыну. Тое, што Янка Купала быў закаханы ў беларускую артыстку, педагога, актывістку падпольна-вызваленчага руху Паўліну Мядзёлку, гэта факт вядомы. Яна была ягонай музай, але ажаніўся Купала з іншай, якую, дарэчы, тая ж Мядзёлка так апісвае ў сваіх успамінах. Сярод усёй нашай моладзі яна выдзялялася сваімі выключнымі арганізатарскімі здольнасцямі. Не было ніводнага мерапрыемства, у якім яна не прымала б самага актыўнага ўдзелу. Ці то арганізацыя народнага свята Купаля, спектакля, ці таварыскай застольнай вечарынкі, пры распаўсюджванні білетаў ці збору сродкаў на выданні яна была адна з першых. Атрымаўшы ў спадчыну ад маткі-францужанкі сваю гарачую непаседлівую натуру, заўсёды энергічная, рухавая, як жывое срэбра, жартаўлівая, вясёлая, экспансіўная, уладка была душой нашай маладой грамады. Кожную радасць і няўдачу ў грамадскім і асабістым жыцці яна моцна перажывала. Не раз яна кулакамі лупцавала беднага Юрэвіча, які свету без яе не бачыў. Ды і нам, дзяўчатам, даставалася, калі ў чым не дагодзім ёй. Усе мы яе любілі і не маглі абысціся. І Купалу потым, калі ён ужо ажаніўся з уладкай, таксама не раз даставалася. І сапраўды занадта ўжо экспансіўна была ягоная жонка. У такія моманты, калі яна вельмі яскрава праяўляла свае эмоцыі, паэт звычайна жартаваў: французы наступаюць. Вядома ж, ён меў на ўвазе паходжанне сваёй цешчы, бо маці уладкі рэальна была францужанкай. Яе звалі Эмілія Мане. Гэтае знакамітае прозвішча належала яе першаму мужу, які быў сваяком вядомага мастака. У наш край Эмілія прыехала як адзінокая маці з малой дачкой на руках, старэйшай сястрой Уладзіславы. А уладка з'явілася на свет пасля таго, як францужанка-гувернантка ажанілася з беларусам ляснічым Францам Станкевічам. Найбольш вядомы верш Янкі Купалы, які ён прысвяціў уладцы станкевічанцы, гэты дзяўчына Кветка Лілея, напісаны ў 1914 годзе, яшчэ да таго, як яны ажаніліся. Вобраз дзяўчыны тут, як і ўвогуле ва ўсёй любоўнай лірыцы Купалы, гэта вобраз прыгажуні, у якой у вачах нават слёзы, не слёзы, а брыльянты чыстай крыніцы, якія паліваюць ніву, каб на ёй узышлі парасткі надзеі на лепшую долю для роднай зямлі. Маладая вольная Беларусь у Купалы амаль заўсёды асацыіруецца з беларускай прыгажуняй дзяўчынай. Але Паўліна Мядзёлка і уладка станкавічанка ў жыцці Янкі Купалы з'явіліся пазней. Тады ж, калі ён толькі прыехаў у Вільню і стаў працаваць аўтарам на нашай нівы,
Самае доўгачаканае і патаемнае пачуцце ў сэрцы паэта здолела абудзіць зусім іншая жанчына, якая была старэйшай за яго, якая была жонкай іншага. На пачатку сакавіка 1909 года з Рыгі ў Вільню, каб працаваць сакратаром у рэдакцыі нашай Нівы, прыехаў Вацлаў Ластоўскі. Ён прыехаў не адзін, а з жонкай, літоўскай пісьменніцай Марыяй Іванаўскайце. Зняўшы кватэру і уладкаваўшыся на новым месцы, яны вырашылі справіць наваселле. Ва ўспамінах аб Янку Купалу Ластоўскі вось што піша пра тое, як усё адбывалася. У дадатку, акурат к гэтаму часу прыехала ў Вільню сястра маёй жонкі, вядомая літоўская пісьменніца Лаздзіну Пеледа. І далей непасрэдна ўжо пра свята наваселле. За сталом жа сядзелі ўсе пісьменнікі. Пеледа, якая вызначалася даволі вялікай пладавітасцю. Яе сястра, моя жонка Марыя з Івановскіх, которой одна повесть, написанная по-польску, была адзначана на конкурсе «Бесед літарацкі». Ядвігін Ша, Антон Лявіцкі, Янка Купала і я, найменшы між сільнымі пяром. Бо акром некалькіх даволі няскладных пісьменніцкіх сваіх спроб і хаотычных імкненняў не меў яшчэ тады за сабой нічога. Тут варта адзначыць, што Ластоўскі называе пісьменніцай толькі сястру сваёй жонкі, Сафію Іванаўскайце, а пра Марыю згадвае толькі тое, што, здаецца, удалы ў яе атрымалася адна аповесць. А між тым, сёстры разам публікаваліся пад адным псеўданімам Лаздзіну Пеледа. І гэта быў такі феномен у літоўскай літаратуры пачатку 20-го стагоддзя. Відаць, Ластоўскі не вельмі прымаў да ўвагі пісьменніцкі талент сваёй жонкі. І хоць пра уласныя пісьменніцкія спробы ў гэтых успамінах ён таксама гаворыць, што не меў тады за сабой нічога, тут жа крыху пазней ён азначае і сваю начытанасць і эрудыцыю, і тое, што ён быў тады вельмі захоплены навуковай літаратурай, а таму за святочным сталом у яго атрымлівалася весці вельмі жывую дыскусію. Здаецца, Ластоўскі ўсё ж такі быў аб сабе даволі высокай думкі. Марыя Іванаўскайце, паводле ўспамінаў адной з дзвюх яе дочак, была нешчаслівая ў шлюбе з Вацлавам Ластоўскім. І, дарэчы, напярэдадні Першай сусветнай вайны яны разышліся. А ў 1909-м, калі ў іх доме з'явіўся малады беларускі паэт Янка Купала, Марыя даволі хутка знайшла з ім агульныя тэмы. Пасля таго першага вечара, калі яны пазнаёміліся, Купала стаў частым госцем у доме Ластоўскіх. Яны падоўгу размаўлялі з Марыяй, ён чытаў ёй свае вершы, а яна, натхнёная і закаханая, зноў пачала больш пісаць. Працягвалася гэта год ці два, а затым у Ластоўскіх нарадзілася другая дачка. Ёсць меркаванне, што адна з дочак Вацлава Ластоўскага насамрэч з'яўляецца пазашлюбным дзіцём Янкі Купалы. Ці сустрэлася ўпершыню Паўліна Мядзёлка з Купалам менавіта на кватэры ў Ластоўскіх альбо ў якіх-небудзь іншых знаёмых, гэта дакладна невядома. У сваёй кнізе ўспамінаў Мядзёлка вось як апісвае сваё першае спатканне з паэтам. Аднаго разу раніцай зайшла я да знаёмых. Мне чыніў дзверы малады мужчына. Ён быў у камізэльцы, рукавы белай кашулі закасаны, высокі цвёрды каўнер ад манішкі падпіраў падбародак. Светлыя валасы яшчэ мокрыя, гладка прычэсаны. Упусціўшы мяне, ён застаўся ў кухні. «Хто гэта такі?» – пытаю у гаспадыні. «Янка Купала», – адказвае. «Учора прыехаў». «Купала?» – здзівілася я. Я ж зусім інакшым сабе яго уяўляла. Гаспадыня, імя якой не называецца, засмяялася і прамовіла запытальна. «А што, не спадабаўся?» Адказаць Паўліна не паспела, бо у той момант у пакой увайшоў Купала. Гаварылі так ні аб чым. Купала спрабаваў жартаваць, маўляў, і ўсе ў Вільні такія прыгожыя. Ну, такое сабе, несур'ёзна нейкім, падумала Паўліна, якую тады гэты проста з выгляду хлопец зусім не ўразіў. Хоць вершы ён пісаў даволі прыстойныя, ягонаму таленту яна аддавала належнае. У самым пачатку 1913-го лёс зноў звёў Купалу з Паўлінай Мядзёлкай. Гэтым разам яны сустрэліся ў Пецярбурзе. Тамтэйшыя маладыя беларусы сабраліся паставіць спектакль па нядаўна напісанай Купалам п'есе «Паўлінка». Мядзёлка павінна была выконваць галоўную ролю ў пастаноўцы. На рэпетыцыях стала зразумела, што сцэна, калі Паўлінка горача цалуецца з Якімам, ніяк не атрымліваецца. Дакладней, атрымліваецца, але неяк не пераканаўшы. Рэжысёр спектакля і аўтар п'есы пачалі раіцца, як быць. Шэпчучыся аб нечым, яны паглядалі на Паўліну, якая і так адчувала сябе даволі няёмка. А потым ёй падалося, што над ёй насміхаюцца, смяюцца з таго, што яна не ўмее цалавацца.
Пакрыўджаная дзяўчына ўжо гатова была адмовіцца ад ролі, але Купала здолеў яе пераканаць, каб кінула капрызы. Заходзіў затым да яе некалькі вечароў запар, яны размаўлялі, абмяркоўвалі спектакль, а потым неяк ён прапанаваў правесці рэпетыцыю той сцэны з пацалункам. Мядзёлка абурылася і паслала яго куды падалей. А на наступнай рэпетыцыі яна назло закаханаму паэту вельмі пераканаўча пацалавалася з акцёрам, які выконваў ролю Якіма. Купала ўсё ж здолеў вырваць у Паўліны пацалунак. І здарылася гэта на прэм'еры. У самым фінале спектакля ён узбег на сцэну і горача пацалаваў выканаўцу галоўнай ролі перад тым, як апусцілася заслона. Усё гэта ў сваіх успамінах апісвае сама Паўліна Мядзёлка. А далей было плённае лета 1913-го, якое Янка Купала правёў у сваю маці ў фальварку «Акопы». Ён шмат пісаў, тады з'явіліся паэмы «Бандароўна», «Магіла льва», «Яна і я», драма «Раскіданае гняздо», «Вадавіль прымакі». Паэт быў моцна закаханы, і ён вельмі хацеў верыць у тое, што яго мара аб каханні ўсё ж такі стане явай. Каханне ў фальклорна-рамантычнай паэме «Яна і я» гэта і ёсць мара, ўяўленне, фантазія. Сапраўдны рай на зямлі апісаны ў паэме, дзе ён Адам, а яна Ева. Але не толькі пачуцці радасці і шчасця напаўняюць паэму. Часам адчуваецца і роспач лірычнага героя, які, здаецца, добра ўсведамляе, што ўвесь гэты рай на зямлі не можа працягвацца бясконца. І далей альбо смерць, альбо разбурэнне ілюзіі. Бо яго каханне гэта толькі мара, тое, чаго ён моцна прагне, але яшчэ невядома, ці ажыццявіцца гэтая мара. Янка Купалы сапраўды баяўся таго, што яго надзея на вялікае чыстае каханне да дзяўчыны, якая стала ягонай музай, так і не зробіцца явай. У канцы 1913 года ён прыехаў з Пецярбурга ў Вільню. У той момант Паўліна Мядзёлка таксама была там, але Купала асабліва не шукаў з ёй сустрэч. Магчыма, і сапраўды пазбягаў разладу паміж ідэальным і рэальным, паміж марай і тым, што існуе на самай справе. Ён імкнуўся як мага больш часу прысвячаць працы, а ў той момант ён стаў рэдактарам «Нашай Нівы», і працы ў яго хапала. Да таго ж ён імкнуўся ажыццявіць як мага больш сваіх творчых задум. Тая ж Паўліна Мядзёлка ўспамінала, што ў гэты перыяд Купала больш не нагадваў ёй таго несур'ёзнага хлопца, якім яна ўбачыла яго ўпершыню. Калі ж менавіта Купала дакладна зразумеў, што няма яму на што разлічваць з Мядзёлкай, невядома. Але ў 1915 годзе ён напісаў верш, які можна разглядаць як канчатковае развітанне з марай аб шчаслівым каханні. Гэты верш называецца «А яна». Яна, гэта, вядома ж, Паўліна, якую ён атуліў шчырым каханнем, узлажыў ёй карону на галаву, кінуў ёй пад ногі ўсё жыццё. Ну а што яна? А яна аказалася проста дзяўчынай. Праз год, у 1916-м, Янка Купала жэніцца з Уладзіславай Станкевіч. З экспансіўнай уладкай ён пазнаёміўся яшчэ ў Вільні, тады, калі ёй было 18, але доўгі час іх адносіны заставаліся сяброўска-дзелавымі. Уладка працавала настаўніцай, а ў вольны час, як свядомая беларуска, разам з іншымі настаўнікамі і студэнтамі дапамагала распаўсюджваць друкаванае беларускае слова. Насіла з месца на месца беларускія газеты, календары, кнігі. І ў гэтым, паводле яе ўласных успамінаў, ёй нерэдка дапамагаў Янка Купала. Паэт любіў слухаць, як дзяўчына спявае беларускія песні, у яе гэта выдатна атрымлівалася. Але ці падабалася яму спявачка? У той момант ён не вельмі пра гэта задумваўся. Затое задумаўся пазней, калі яны зноў сустрэліся ў часе Першай сусветнай вайны ў Маскве. Паэтка Канстанцыя Буйло, якая ўсё жыццё была блізкай сяброўкай Уладзіславы Францаўны, вось што згадвае ў сваіх успамінах пра тое, як так здарылася, што Уладка з Купалам вырашылі пабрацца шлюбам. Яна мне расказвала, як яны, сустрэўшыся ў Маскве з Янкам Купалам, раптам адчулі вялікую блізкасць адно да аднаго. Як Купала атуліў яе, адзінокую на чужыне, падмогай і апекай, і як урэшце яны вырашылі пажаніцца. Я ніколі не пашкадую, што так здарылася. Сказала яна мне тады, як бы заглядаючы ў будучае. А шкадаваць яшчэ і часу не было. Яны былі жанатымі не больш як год. Адразу ж пасля шлюбу ў канцы студзеня 1916 года Купала быў прызваны ў армію, служыць старшым рабочым дарожна-будаўнічага атрада Варшаўскай акругі шляхоў зносін. Летам гэтага ж года атрад быў пераведзены ў Полацк,
І там Паўліна, сустрэўшыся з Купалам і Уладзіславай, і даведалася пра тое, што яны цяпер муж і жонка. У Паўліны, дарэчы, асабістае жыццё не склалася. Неўзабаве яна ажанілася з эсэрам, актывістам грамадска-палітычнага руха Тамашам Грыбам, але пражылі яны разам усяго толькі некалькі год і разышліся. Яе і яе мужа неаднойчы арыштоўвалі за ўдзел у падпольным вызваленчым руху. У 1925 годзе Паўліна Мядзёлка пераехала жыць і працаваць у савецкую Беларусь. Уладзіслава Францаўна і сапраўды змагла стаць вернай сяброўкай жыцця беларускага паэта Янкі Купалы. Яна была першай яго памочніцай і дарадчыцай, заўжды і ва ўсім падтрымлівала. Калі ў 1930 годзе Купала здзейсніў спробу самагубства, усадзіўшы сабе нож у жывот, яна, пачуўшы ягоны стогн з суседняга пакоя, кінулася ратаваць мужа. Тады заскаваны спецслужбамі паэт, якога абвінавачвалі ў кіраванні міфічнай арганізацыі Саюз вызвалення Беларусі, выжыў у многім дзякуючы хуткай рэакцыі сваёй жонкі. А праз некалькі месяцаў у газеце «Звязда» з'явіўся пакаяльны ліст Янкі Купалы, і пачаўся новы этап яго творчасці, ужо далёкі ад ідэі нацыянальнага адраджэння. Купала баяўся за жонку, за сваіх сваякоў, бо ведаў, што маглі зрабіць з блізкімі ворага народа. Даводзілася гуляць па чужых правілах. Вось толькі скаванне паэта на гэтым не спынілася. Янка Купала пайшоў жыццям 28 чэрвеня 1942 года. А палове 11 вечара ў гасцініцы «Масква» ён упаў у лесвічны пралёт і разбіўся насмерць. Абставіны здарэння дагэтуль застаюцца загадкавымі і нявысветленымі. Паводле адной з версій, смерць паэта магла і не быць выпадковай. Уладзіслава Францаўна ў той трагічны момант была далёка ад свайго мужа. Апошні ліст сваёй уладцы Купала напісаў 19 чэрвеня 1942 года. Подпіс у гэтым лісце быў такі: «Цалую, твой Янка». Вядомы беларускі паэт быў пахаваны на вайсковых могілках у Мінску, а побач з яго магілай зараз знаходзіцца магіла яго жонкі і вернай сяброўкі па жыцці Уладзіславы Луцэвіч. На гэтым усём, калі відэа было цікавым, то, калі ласка, падтрымлівайце падабайкамі і каментарыямі. І вялікі дзякуй усім за ўвагу.